Паважаныя госці, мы рады вітаць вас на цудоўнай крошынскай зямлі ў музеі народнага мастацтва і рамёстваў імя Паўла Багрыма. Назва нашага музея звязана з жыццём і творчасцю паэта-каваля Паўла Багрыма. Майстэрства слова, майстэрства рук. Усе гэтыя два дарункі прыроды шчодра спалучыліся ў асобе аднаго чалавека – Паўла Багрыма. Усе экспанаты, што знаходзяцца ў нашым музеі, збіраліся на працягу многіх гадоў, і ўсе яны былі знойдзены ў ваколіцах нашага раёна. У музеі налічваецца больш 400 экспанатаў. Сярод іх і агароджы, выкаваныя рукамі Багрыма. У 19 стагоддзі добры каваль быў гонарам вёскі. Матыкі, сякеры, сярпы, клямкі на дзверы і шмат чаго іншага, патрэбнага гаспадарцы, выраблялася кавалём. Павел Багрым быў гонарам вёскі, і работы ў яго хапала не толькі для простых сялян, але для свайго пана, які мог дазволіць сабе не толькі простыя рэчы, але і унікальныя заказы. Расказваюць у крошыне такую быль. Выклікае неяк пан свайго каваля і кажа: «Вось моя брытва англійская сапсавалася. Паправіш?» А каваль адказвае: «А калі новую зраблю?» Пан толькі рассмяяўся. Праз 2 тыдні прыносіць Багрым 2 брытвы і кладзе іх пану на стол. «Забірай, пане, але толькі сваю». Глядзеў пан, глядзеў, ды так і не смог адрозніць. Выбраў адну, а на ёй выбіта Багрым. Вось як гэта брытва выглядала. Таксама паэт цэніцца і ў працы прыгажосці. Аб гэтым сведчыць арыгінальная люстра жырандоля. Гэта сапраўдны шэдэвр кавальскага рамяства, які і сёння захаваўся да нашых дзён. Гэта люстра знаходзіцца ў нашым мясцовым касцёле. Але нашчадкі паэта-самародка цэняць яго і за іншы дар. Верш «Заіграй, заіграй, хлопча малы», які і сёння захаваўся да нашых дзён і знаходзіцца ў цэнтры экспазіцыі. У 1828 годзе пан Юрага звярнуўся за дапамогай, так як сяляне адмовіліся ад паншчыны. Было выклікана войска. Улады зацікавіліся вучнямі школы. Следчая камісія даведалася, што 15-гадовы юнак Павел Багрым піша вершы. 3 шыткі вершаў былі адабраны, і толькі адзін дайшоў да нас. Самога ж хлопца было вырашана здаць у салдаты. Рэкруты тады служылі 25 гадоў. Пасля арміі Павел Багрым вярнуўся ў Крошын, і там пажаніўся на шляхцянцы Шышлоўскай і працаваў у пана Завадскага. У наступнай нашай экспазіцыі прадстаўлены вырабы сялянскага рамяства. Яны адыгрывалі вельмі важную ролю ў жыцці беларускага насельніцтва. Тут прадстаўлены кавальскае, бандарнае, ганчарнае рамёствы, а таксама вы бачыце вырабы саломапляцення і пазнаёміцеся з прыладамі, якія выкарыстоўваліся для ткацтва. Значнае месца ў экспазіцыі адведзена кавальскаму рамяству. Гэта звязана з тым, што кавальства раней адыгрывала вельмі важную ролю. Без прылад, якія рабіў каваль, у паўсядзённым жыцці абысціся было проста немагчыма. Сельскагаспадарчы інвентар, завесы, клямкі на дзверы, акоўванні колаў, падкоўванні коней. Усё гэта рабіў каваль. Гэта рамяство ў нас прадстаўлена на 2 экспазіцыях. У наступнай нашай экспазіцыі прадстаўлены манеты Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай. Манеты, як сведкі гісторыі, якія адлюстроўваюць усе векі, праз якія прайшла наша краіна. Усе гэтыя манеты былі знойдзены ў ваколіцах вёскі Крашын. У наступнай нашай экспазіцыі прадстаўлены вырабы бандарнага рамяства. Гэта ступы, маслабойкі, ціскі, а таксама пранік. Усе гэтыя прадметы вырабляліся з дубовых клёпак. Напрыклад, бочкі для салення агуркоў вырабляліся з дубовых клёпак. Дзякуючы гэтаму яны на доўгі час заставаліся цвёрдымі і смачнымі. Гаршкі, гляк, прылады для пераносу вадкасці, вады, малака і нават віна. А гэта лапці, традыцыйны сялянскі абутак. Яго насілі не толькі мужчыны і жанчыны, але і дзеці на працягу ўсяго года. Верацяно, прылада для ручнога прадзення, а таксама калаўрот. Яны выкарыстоўваліся для механізацыі ручнога прадзення ў хатніх умовах. А гэта дубовы куфар. Ён быў падараваны жыхаркай вёскі Уласы Паповай Ганнай. У такім куфары дзяўчаты раней захоўвалі свой пасаг, зроблены ўласнымі рукамі. На гэтым наша экскурсія заканчваецца. Сардэчна запрашаем часцей бываць на нашай цудоўнай крошынскай зямлі і быць наведвальнікамі музея народнага мастацтва і рамёстваў імя Паўла Багрыма.